Усіх щиро вітаю. Мяне зовут Секіржыцкі Валер, ён жа вандроўшчык, а знаходжуся я на маляўнічым беразе ракі Нёман. Каля памежжа Уздзенскага і Стаўбцоўскага раёнаў. Некалькі дзён таму мы ўжо зладзілі з жонкай сюды вандроўку, у першую чаргу, каб наведаць вёску Прусінава, радзіму пісьменніка Алеся Пальчэўскага. Туды яшчэ ляжаў снег, было досыць зімна, і вандроўка наша атрымалася такая адметная. О, ничего себе тут. Все пособирались до нас. Гляди, гляди. Ой. Звичайно, собаки подбегают. А тут все. И коты, и собаки. Там. Вот, мы потом тут погуляем с ними, добро. О, окружают меня. Ой. Чуди. Ой, какие котики. Это щотные. Не, треба буде їх обов'язково чимось покормити. Каля хаты письменника Алеся Пальчэўскага у вёсцы Прусінава, дзе прайшлі ягоныя дзіцячыя і юнацкія гады, я апынуўся 16 студзеня 2025 года, якраз у той дзень, калі адзначаецца 120-годдзе з дня яго народзінаў. А вось гэта дарога на Нёман, але ехаць зараз туды небяспечна, бо можа вандроўка пайсці не по плане. Наведалі мы у той дзень і Нёман, якім цячэ непадалёк, але выключна з мэтай выведкі. Паглядзець мясціны, пад'езды, падыходы. А зараз я вярнуўся сюды ўжо, каб парыбаліць. Трэба адзначыць, што я упершыню выйшаў на Нёман на сваім электрарухавічку і на сваім вось гэным малым чоўніку. І цікава, ці дасць рады рухавічок плыць супраць плыні такой моцнай ракі. Ну, пакуль, бачыце, атрымліваецца. Хочу я подняться крыху вверх до неких пэўных месцаў, якія я подгледзеў на здымках са спадарожніка. Ось, ёсць там такія прывабныя ямы, і адтуль пачну ўжо рыбаліць. Узяў сабе тут некалькі таких разведчикаў, силиконовых вібрахвастоў. І по чарзе їх буду на привабних неких бухточках кидать. Зима зараз, на моих рэчках узровень невялікі зусім. Это по-першае. А по-другое, в принципе, узімку рыба больш збіраецца у глубоких мясцінах, тому некие плытководные такие плыткие прогоны буду пропускать. Мо трошки
у дрейфіки десь. А ось на бухтах таких буду затримлюватися і їх обстукивать. Обляпывать по дну. Особливо тие місцини, які, як мені здається, з берега недосягальні. Сороки розкричалися, когось попереджують, що я тут пливу. О! Бывает течение не вельми моцное, тому сплинаю и кидаю, не опускаючи якорь. О, такая завала добрая. Максима за ёй яма будет. Ну да, вон дятел стукає, сороки кричать. Зовсім не сумно на речці зимой. Такой теплой зимой. Зараз проверю, чи есть там глубиня худенькая, и коли что, якорь кину. О, довго падає, да. Ох, Лера, не туди мене несе, куди треба. Зараз буду вирівнюватися. Ні. Фу. Так. Блін. О, приплив. Ай. О, так ну я тут і постою, чому ні. І не треба навати якора пускати. Ще некая птушка кричить. Некоторых птушек я ведаю, які зимой частяком зустрічаються. Вже несколько разів, наприклад, в этом году бачив і чув воловоку, крапивник. Піщуха, ползунок. Докладно по-белорусски. Ну, ковалик. И он же поповзень. Это быває оголі супроводжає під час риболовлі. Ну это малые все птушки. О! А ось і був дзьобун перший. Одразу на закиді. Ну бачно буде. Потім разом поглянем. Выскочил. Где-то с-под берега, с травы там. А вот не стягнул ничего, мо где-то криху порезал, только зубы свои покинул. Ага. Кришечка конечно бачно. Не вельми зубатый, бо не глубокие порезы. Зараз ще раз поспробую ту місцину. О, где-то тут воин там стоїть. Єсть! Ого! Нічого собі! Добрий щупак! Бачите, з другого разу я його добрав. Він спочатку ризанув, а потім... Ох! А потім я все-таки його добрав. В этой місцині, я ж не на якорі стою, мене зараз тягне. Ну нічого. Я тут все равно пошумлю і треба буде зміняти місце. О, ньоманський щупак. А где-то мой подхватник. Холера, я згубив подхватник свой. Ай! Треба буде подиматися десь і шукати. Так, ой, у п'явках уся. Так, що робити? Кидай якорь спочатку. Так. Ой-ой. Глядите.
Уся у п'явках. Вся эта рыбина у п'явках. Весь шупак. О, стоит где-то на месте. Яго у п'явки сосуть. Мусь з десяток тянув от болей. Во як буває зимой. Это мы такие жвавые водори. А шупаки стоять, бачите, на месте. Ось гэты шупак. Одразу здимаю з його п'явки. А ось такая принада. Калі вы глядзелі мае зімовыя відэанарысы, то бачылі, што прыкладна на такую ж прынаду, гэта вібрахвост Lucky John Sparktail, я звычайна і ловлю па невялікіх рэчках, гэта прытокі Нёмана, але на самім Нёмане яшчэ больш каламутная вада, і таму я ўзяў такую ж прынаду, але трошкі іншага колеру. Яе лепей, як мне здаецца, шчупакі будуць бачыць у вадзе. О, вот такі колер, вот такі шчупак. Ну, за кілаграм. Да, мо кіло 200 такі шчупак. О. Нічога не поробиш, придется ісці зноў уверх. Трошки пошукать свой подхватник. Ай. О, справа в тым, что у меня их было таких два великих подхватника. Один я забылся на березе. Потом пытал мясцовых, может, что бачили, никто не признался. А теперь, как бачите, сгубил подхватник. Шел так вздолж берега и шеплял там розное галлё. Мой он где-то там застаўся висеть. Ну, спадзяюся на гэта. Ну, а каб дарма не плысці, налью гарбатки, трошки подсилкуюся. Духмяны заварил сегодня раніцай у термос. Скрипень, шаромха, святаянник, мята. Что я еще туда кинул? А, мацердушка. Уже давно не пью магазинный чай. Уживаем свою горбатку. Сами сбираем зелки, сами завариваем. Ну, бувайте здоровы. Ой, сподару Нёману трошки налью. Дякую. Ужо цікаво. Привітання з Нёмана. Смачно їсти. Вон, я так само тут спілкуюся. Ну, дякую. Ну, тоді я худенько. На видно у меня такие. Я сгубил подхватник, уже другие. Не ведаю як. О, дзёбнул у меня щупак. Вот, на камеру заснял весь процесс. Поворачиваюсь, как брать подхватника, его нема. Ну нек так поклав, да. Ненадейно. Зараз поднялся вверх. Нема нідзе. Все. Слухай, это ж треба так, да? За ўсё жыццё я, мусіць, ніводнага подхватника не згубіў, не пакінуў нідзе на беразе. Аднойчы пакінуў, але яго там сябар забраў быў. Ну, а тут уже за зиму уже два подхватники. Ой. Ну, отдал, да, Нёману. Отрымливается так, да.
Довго я вибирав час, у який мені ліпше злазити эту риболовлю. Бо зараз увесь тиждень такое буде утульне надвор'я, похмурне, без опадків. Добре підходить ще для ловлі драпежника на спінінг. Але я все ж таки вибрав найбільш такий комфортний день. Вирішив, хай ліпей буде добре мені і камери, щоб просякнутися ось этой всей атмосферой зимового Ньомана. А, і що ще цікаво. О! Ага. Бляха, это мой який бодняк. Ляжись он той великий. Ну нечто я быцем вичепанув. Мой шипак тузанув, так як той. Одразу на закидину всплеск. Зараз будемо перевіряти. Так ось. Що цікаво, що сьогодні буде мінятися ветер тягом дня. Зраниці був північно-заходній, потім північний, потім усходній. А наприкінці дня над вечірком огуля вже півдньово-усходній. Ось так ось зміниться ветер. Там он где-то некий тузун у меня был. О, знов. А не, все ж таки, мабуть, там древо лежить. На гэты раз хутчэй за ўсё не шчупак. Але між тым ёсць у мяне назіранні на гэты конт. Некалькі разоў я ўжо трапляў у такія дні. Правда, не на рэчку, а на вадаём. Калі ось так круціў ветер. І тады у мяне атрымлівалася злавіць вялікіх шчупакоў. То бок дзяўбуноў было мала, але трапляліся сапраўдныя трафеі. І вось на сённяшні дзень шчупак у такі дзень са слабым ветрам, напрамак якога мяняўся, у мяне пакуль застаецца за той час, што мы жывем на вёсцы самым вялікім. Калі не памыляюся, 8400 ён мяне заважыў. А вунь груганы лётаюць, крычаць. Крумкачы. Тут некое птушиное царство зимой. Іншых жывёл не бачыў. Толькі птушки тут мяне суправаджаюць. Вон, десь ці лебедзі летяць. Чую, але пакуль не бачу. В этой мясціне, мабыць, не вельмі глыбока, але я все-таки спыніўся. Бо бачыце, завалы ёсць. А мне гэтыя груганы што падказваюць. Полови тут. О, нічого собі. Розійшлися. А новины, сябры, у мяне такія.
Як ви зрозуміли, подхватник я не знайшов. Прийшов амаль увесь свій шлях уверх. Усё прогледзеў, нідзе нема. Ну, магчыма, якісьці спінінгіст з прынадай зловіць мой подхватник. Зелененький такі, зелененькой сеткой, серебристой руколадкой двухметровой. Як ви бачите, апранув я выратавальчую ці выратавальную. Хай будзе выратавальную камізэльку. Заўсёды яна ў мяне у чоўніку ляжыць, але на нёмане ўсё ж такі вырашыў выкарыстаць, бо тут подхватнікі губляюцца, тут груганы крычаць, неяк вусцішна становіцца. Таму апрануўся так спакайней. Але ж, бачыце, памерчык оказаўся малаваты. Не сыходзіцца моя камізэлька, ну хаця б так, там крыху цяплей і спакайней. Быў у мяне, сябры, яшчэ адзін дзяўбун, таксама на ўсплёск. Вось у такой вот цікавай мясціне, тут вось такая завоіна, а вон там старыца пайшла туды. Вось я вырашыў гэтае плыткаводдзе праверыць, груз паставіў меншы. І адразу на ўсплёск такі добра так тузанула, блин. Ну, хутчэй за ўсё, што шчупак схібіў, не трапіў у прынаду. Бо я дастаў, гляжу, а ў мяне павадок сагнуты. Вось крыху яго выпрастаў і працягваю лавіць. Ось сюды его. Сюды, мабыць, трапіў шчупак. Буду, сябры, на гэтым развітвацца, бо неяк цяжкавата, шчыра кажучы, даецца зімовы нёман. Вось камера пачала капрызіць, прапала хуткае уключэнне, а другая кнопка включаецца праз раз. Карацей, здзейсніў я галоўнае. Паспрабаваў здымку у лодцы на рэчцы. Ужо ведаю збольшага як, дзе, што рабіць, дзе ставіць камеру, як сябе весці. Таму дзякуй за ўвагу. У нас працягваецца лагодная зіма, таму упэўнены, побачимся яшчэ не раз. Усяго добрага, сябры.